Дарагія браты і сёстры, вернікі каталіцкага касцёла і ўсе людзі добрай волі. Дарагія тэлегледачы, вас вітае Віцебская дыяцэзія і тэлеканал «Віцебск». Сёння мы станем сведкамі і ўдзельнікамі святкавання Вялікадня, найвялікшага свята ў каталіцкім касцёле. Вернікі на працягу ўсяго Вялікага посту рыхтаваліся да перажывання таямніцы Хрыстовага ўваскрасення. Трансляцыя пасхальнай вігіліі ў прамым эфіры адбываецца з касцёла святога Казіміра ў Лепелі. Душпастырскае служэнне тут нясе ксёндз Уладзімір Заянчкоўскі. Сардэчна запрашаю вас, дарагія тэлегледачы, да плённага ўдзелу ў натхнёнай і радаснай урачыстасці Уваскрасення Перайшоў Хрыста. ад смерці да жыцця. Касцёл кліча сваіх дзяцей, рассеяных па ўсім свеце, сабрацца на чуванне і малітву. Калі мы ўшануем памяць Пасхі нашага Пана, слухаючы Яго слова і здзяйсняючы ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на ўдзел у Яго перамозе над смерцю і жыццё разам з Ім у Богу. Молімся. Божа, Ты праз Сына Свайго спаслаў верным агонь Тваёй славы. Асвяці гэты новы агонь і праз гэтае пасхальнае святло запалі ў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі б перайсці да святла вечнага. Праз Хрыста Пана нашага. Толькі што мы чулі, як прагучала малітва, якую прамовіў біскуп Алег Буткевіч. Гэтай малітвай ён асвяціў вогнішча, распаленае каля касцёла святога Казіміра ў Лепелі. Гэта традыцыйная частка абраду на Вялікдзень. З гэтага агня будзе запаленая велікодная свечка. І сёння. Пачатак і канец. Альфа і Омега. Яму належыць час і вечнасць. Яму хвала і валадарства праз усе вякі вечныя. Праз свае святыя раны. Слаўныя, няхай сцеражэ і ахоўвае нас Хрыстус Пан. Амен. Пасхал або велікодная свечка — гэта сімвал уваскрослага Хрыста і яго перамогі над смерцю граху. Для падкрэслення гэтага факту біскуп накрэсліў на пасхале крыж, знак збаўлення чалавека, і першую і апошнюю літары грэчаскага алфавіту, альфа і амегу, сімвалізуючыя самога Хрыста, ад каго пачынаецца і да каго скіраванае існаванне. Запаленая велікодная свечка, пасхал, Святло якая Хрыста, сімвалізуе які ў хвале Хрыста пераможцу. уваскрос, няхай разгоніць цемру нашых грахоў, сэрцаў і думак. Амэн. З вогнішча бяруцца вуглі, которые кладуцца ў кадзільніцу, і гэтая кадзіла будзе выкарыстоўвацца падчас самой літургіі Вялікай ночы. Будзе духмяны водар узносіцца ў вышыню ў касцёле як сімвал нашай малітвы. Працэсія накіроўваецца да касцёла святога Казіміра, каб пазней працягнуцца малітва у касцёле. Падчас пасхальнага богаслужэння узносіцца спачатку велікодная свечка, пасхал, як сімвал Хрыста, які рассвятляе цемру нашых грахоў. Касцёл святого Казіміра ў Лепелі бярэ свой пачатак з 1604 года. Тады быў збудаваны драўляны касцёл, фундатарам якога быў канцлер Вялікага Княства Літоўскага Леў Сапега. У гістарычных кнігах можна знайсці наступны запіс, які ён пакінуў: «У імя Пана. Амен. Я, Леў Сапега, канцлер Вялікага Княства Літоўскага, стараста Слонімскі, Парнаўскі, Магілёўскі, усім наогул і кожнаму паасобку, каму б тое належала, цяперашнім і будучым пакаленнем людзей, аб'яўляю, што дзеля чэсці і хвалы Пана Бога Усемагутнага, у Тройцы адзінага, я пабудаваў касцёл у імя святого Казіміра у сваім мястэчку Новы Лепель, які знаходзіцца над ракою Ула у Полацкім ваяводстве. Пісана ў Вільні ў лета ад нараджэння Сына Божага 1604 месяца жніўня 6 дня». У 18 стагоддзі касцёл драўляны, на жаль, двойчы гарэў. І пасля разбурэння у 1833 годзе набажэнствы праводзіліся ў часовай драўлянай капліцы. У 1857 годзе пачалося будаўніцтва новага цаглянага храма, якое працягвалася амаль 2 дзесяцігоддзі на сродкі мясцовага памешчыка Пятра Мальчэўскага і яго сына. У 1876 годзе касцёл, які мы цяпер бачым, быў асвечаны. На вялікі жаль, у 1935 годзе касцёл быў зачынены і ў савецкі час выкарыстоўваўся як гараж і трансфарматарная падстанцыя. Толькі ў пачатку 90-х гадоў будынак быў вернуты каталіцкай супольнасці. Пасля рамонту ў 95 годзе храм аднавіў сваю дзейнасць, і вось бачым, сёння ён радуе нас сваім унутраным убранствам. Да яго прыходзяць вернікі, каб пакланіцца Богу, памаліцца, знайсці супакой сваіх душаў, каб адзначыць хрысціянскія святы, так як сёння мы адзначаем свята Вялікадня, Уваскрасення Езуса Хрыста. І ўсе разам, дзякуючы гэтай трансляцыі, радуемся з той нагоды, што наступае гэты вялікі дзень, калі мы адзначаем перамогу Езуса Хрыста над грахом і смерцю. І ў гэтым нам дапамагае вось каталіцкая супольнасць у Лепелі, там, дзе вернікі збіраюцца, каб праслаўляць імя Божае. І ў Лепель сёння якраз такі завітаў біскуп Віцебскай дыяцэзіі Алег Буткевіч, прысутны таксама дыякан грэка-каталіцкай царквы, семінарысты Гродзенскай духоўнай семінарыі, якія дапамагаюць у правядзенні літургічнай асісты, дапамагаюць у правядзенні гэтага старажытнага абраду. А мы з вами, дарагія браты і сёстры, будзем слухаць Божае Слово, якое будзе гучаць у касцёле, традыцыйныя старажытныя спевы, так як, напрыклад, экзультат, который зараз загучыць, каб праславіць Езуса Хрыста, які перамагае Азараючы смерць. сваім ззяннем усю зямлю і кожнага з нас. Той, хто ідзе за ім, не ходзіць у цемры, але мае святло жыцця. І ў гэтым духу давайце цяпер паслухаем экзультат, старадаўні грыгарыянскі спеў, у якім абвяшчаецца радасная вестка пра ўваскрасенне Пана. Зрадуйцеся, ўжо хоры анёлаў у небе. Зрадуйцеся, Божыя слугі, няхай званы абвяшчаюць збаўленне. Бо на карысць вялікага Валадара перамога. Весяліся, і зямля, апрамененая узнёслым бляскам. Бо. Асвяціў цябе промень спрадвечнага Валадара. Цэлы свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Усрадуйся, Касцёле, наша Маці, аздоблены ззяннем іскрыстага святла. І няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня. Сапраўды годна і справядліва, усім сэрцам, розумам і пабожным спевам праслаўляць нябачнага Бога, Айца Усемагутнага і Сына Яго Адзінароднага, Езуса Хрыста. Ён справядліваму Айцу заплаціў за доўг Адама і сваёю крывёю знішчыў запіс старадаўняй віны. Гэта і ёсць тыя пасхальныя святы, падчас якіх забіваюць сапраўднае ягнятка і яго крывёю асвячаюцца дамы вернікаў. Гэта тая ноч, у якую ты вывеў з Егіпту нашых прайцоў, сыноў Ізраэлевых, і па сухім дне перавёў праз Чырвонае мора. Гэта тая ноч, якая святлом вогненнага слупа грахоў рассеяла цемру. А сёння гэтая ноч усіх веруючых у Хрыста па ўсёй зямлі вызваляе ад даўніх правінаў і змроку граху, вяртае ласку і злучае ў супольнасць святых. Гэта тая ноч, у якую Хрыстус, разарваўшы путы смерці, пераможцам выходзіць з падземных нетраў. О, якая ж дзівосная для нас Твая ласка! О, якая невымоўная любоў! Каб адкупіць слугаў, Ты аддаў Сына. О, сапраўды абавязковым быў грэх Адама, бо яго згладзіла смерць Хрыста. О, шчаслівая віна, якую знішчыў такі вялікі Адкупіцель. Святасць гэтай ночы праганяе зло. Адпушчае правіны і вяртае ласку упаўшым, а засмучаным вернікаў дае радасць. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, у якую злучаецца зямное з нябесным, а справы боскія з людскімі. У гэтую ноч, поўную ласкі, прымі, святы Ойча, вечаровую ахвяру праслаўлення, якую Табе складае святы Касцёл, урачыста ахвяруючы рукамі сваіх слугаў гэтую свечку, плён працы пчалінага рою. Таму просім Цябе, Пане, каб света, што на хвалу імя Твайго ахвяраваны, нястомна палым днём, рассейваючы цемру гэтай ночы, і прыняты Табою, як прыемны вонар, няхай злучыцца са святлом нябесным. Няхай жа ён палымнее аж да світання, пакуль не ўзыдзе сапраўднае сонца. Езус Хрыстус Твой з мёртвых паўсталы, які асвяціў род людскі сваёю яснасцю, і з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. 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 Дарагія браты і сёстры, урачыста распачаўшы пасхальную вігілію, са спакойным сэрцам паслухаем Божае Слова. Разважаем, як у мінулыя часы Бог збавіў свой народ і нарэшце паслаў нам свайго Сына як Адкупіцеля. Молімся, каб Бог завяршыў пасхальную справу збаўлення і прывёў нас да поўнага адкуплення. Прысядзем, можна затушыць нашы свечкі. Дарагія браты і сёстры, наступае другая частка пасхальнай вігіліі, літургія слова. Зараз мы пачуем пачатак першай кнігі Святога Пісання. Яна апісвае нам стварэнне свету і стварэнне чалавека. Жывіце і размнажайцеся, напаўняйце зямлю, валодайце ёю. Бог закладае ў чалавецтва вялікі патэнцыял, які можна раскрыць толькі ў супрацоўніцтве з Божай ласкай. І ўваскрасенне Хрыста. Чытанне кнігі Быцця. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. І сказаў Бог: «Учынім чалавека паводле нашага вобразу і нашага падабенства. Няхай пануе над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным, над жывёламі, над усёю зямлёю і над усялякім паўзуном, што поўзае па зямлі». І стварыў Бог чалавека паводле свайго вобразу. Паводле Божага вобразу стварыў яго, стварыў мужчыну і жанчыну. І благаславіў іх Бог і сказаў ім: «Пладзіцеся і размнажайцеся, напаўняйце зямлю і валодайце ёю, пануйце над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным і над усімі жывымі істотамі, якія рухаюцца па зямлі». І сказаў Бог: «Вось я даю вам усялякую траву, што рассявае насенне па ўсёй зямлі, і ўсялякае дрэва, плод якога рассявае насенне, каб яны былі вам на спажытак. А ўсім жывым істотам на зямлі і ўсялякаму нябеснаму птаству, і ўсяму, што поўзае па зямлі і мае ў сабе дыханне жыцця, я даю на спажытак усялякую зеляніну». І так сталася. І ўбачыў Бог усё, што ён стварыў, і было яно вельмі добрым. Гэта Слова Божае. Няхай сыдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Няхай сыдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Благаславі, душа мая, Пана. Пане Божа мой, Ты вельмі вялікі. Ты апрануўся ў веліч і красу, Ты ахінуўся святлом, быццам шатай. Няхай сыдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Ты ўмацаваў зямлю на яе асновах, не пахіснецца яна ніколі. Безданню, як вопраткай, пакрыў яе, па-над горамі ўзніклі воды. Няхай сыдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Ты крыніцы пасылаеш у даліны, паміж гор цякуць яны, над імі жывуць птушкі нябесныя, і сярод лісця спяваюць. Няхай сыдзе Дух Твой і зямлю адновіць. З вышыні сваёй Ты поіш горы, плёнам спраў Тваіх зямля насычаецца. Ты чыніш, што расце трава для жывёлы і расліны на карысць чалавеку, каб ён здабываў хлеб зямлі. Няхай сыдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Незлічоныя, Пане, Твае справы, усё Ты мудра стварыў. Зямля напоўнілася Тваімі стварэннямі. Благаславі, душа мая, Пана. Няхай сыдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Прагучалі словы першага чытання і псальму. Цяпер біскуп моліцца адпаведнай малітвай на завяршэнне гэтай часткі літургіі. Усемагутны, вечны Божа, дзівосны Ты ва ўсіх сваіх справах. Учыні, каб адкуплены Табою народ зразумеў, наколькі цудоўнай была справа стварэння на пачатку. І яшчэ больш цудоўная справа адкуплення ў поўні часу. Калі як пасхальнае ягнё быў ахвяраваны за нас Езус Хрыстус, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Другое чытанне, якое мы зараз пачуем падчас пасхальнай вігіліі, таксама паходзіць з кнігі Быцця. У ім мы пачуем пра выключны давер Абрагама да Бога. Ахвяра Абрагама — гэта правобраз будучай ахвяры Айца Нябеснага, які не пашкадуе Чытанне свайго кнігі сына, Быцця. каб збавіць людзей. Выпрабоўваў Бог Абрагама і сказаў яму: «Абрагаме», і ён адказаў: «Гэта я». Бог сказаў: «Вазьмі сына свайго адзінага, якога ты любіш, Ісака, і ідзі ў зямлю Морыя, і там прынясі яго на ўсеспаленне на адной з гор, пра якую я скажу табе». І прыйшлі на месца, пра якое сказаў яму Бог, і працягнуў Абрагам руку сваю і ўзяў нож, каб закалоць сына свайго. Але анёл Пана паклікаў яго з неба і сказаў: «Абрагаме, Абрагаме!» Ён адказаў: «Гэта я». Анёл сказаў: «Не падымай рукі тваёй на хлопца, не рабі з ім нічога, бо цяпер я ведаю, што ты баішся Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне». Узяў Абрагам вочы свае і ўбачыў за сабою барана, які заблытаўся ў гушчары рагамі сваімі. Абрагам пайшоў, узяў барана і прынёс яго на ўсеспаленне замест сына. Анёл Пана другі раз паклікаў Абрагама з неба і сказаў: «Прысягаю, — кажа Пан, — паколькі ты зрабіў гэта і не пашкадаваў сына свайго адзінага, то я благаслаўляю цябе і памножу патомства тваё, як зоркі на небе і як пясок на беразе мора. І патомства тваё здабудзе брамы ворагаў тваіх. І атрымаюць благаслаўленне ў патомстве тваім усе народы зямлі, бо ты паслухаўся голасу майго». Гэта Слова Божае. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Пан — частка спадчыны маёй і келіха майго. Ён лёс мой трымае. Пан заўсёды перад маімі вачыма, бо Ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Таму радуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна. Бо не пакінеш душы маёй у адхлані і не дасі святому Твайму убачыць тленне. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Табою, вечнае шчасце праваруч Цябе. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Усіх верных, праз ласку усынаўлення Ты памнажаеш у свеце колькасць сыноў Твайго абяцання. Ты праз пасхальны сакрамант хросту спаўняеш абяцанае Абрагаму, робячы яго айцом усіх народаў. Дапамажы кожнаму чалавеку годна адказаць на ласку Твайго паклікання. Праз Хрыста, Пана нашага. Дарагія браты і сёстры, наступае момант трэцяга чытання з кнігі Старога Запавету пра пераход выбранага народу праз Чырвонае мора. І мы, прадстаўнікі Божага народу, пакліканы Чытанне перайсці ад кнігі смерці да Зыходу. жыцця, ад граху У тыя да дні святасці. сказаў Пан Маісею: «Чаму ты ўсклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраэля, няхай выходзяць, а ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора і падзялі яго. І пойдуць сыны Ізраэля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткім сэрца егіпцян, каб пайшлі яны ўслед за імі, і пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных, і даведаюцца егіпцяне, што я Пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных». І зрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраэля, і пайшоў ззаду іх, а разам з імі і слуп воблачны перасунуўся спераду назад. Стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраільскім, і была хмара цёмная для адных, і асвятляла ноч другім так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Маісей працягнуў руку да мора, Пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу. І разлілася вада. І пайшлі сыны Ізраэля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяною з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвайшла за імі ў сярэдзіну мора уся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя. І вось на світанні Пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў у замяшанне войска іхняе. І падвярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. І сказалі егіпцяне: «Уцякайма ад Ізраэля, бо Пан ваюе за іх супраць егіпцян». І сказаў Пан Маісею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян, на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Маісей працягнуў руку да мора на самым світанні, яно вярнулася на сваё месца. І бегла вада насустрач егіпцянам, якія ўцякалі, і патапіў іх Пан сярод хваляў. І вярнулася вада, і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое ўвайшло за імі ў мора, і не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраэля прайшлі па сушы сярод мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў Пан Ізраэль з рук егіпецкіх, і ўбачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора. Убачылі моцную руку, якую Пан узняў супраць егіпцян. Спалохаўся народ Пана і паверыў Пану і Маісею, слузе ягонаму. Тады Маісей і сыны Ізраэля. заспявалі песню Пану. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся, каня і вершніка яго скінуў у мора. Пан мая сіла і мая песня, Ён стаў маім збаўленнем. Ён мой Бог, Яго праслаўляю. Ён Бог айца майго, узвялічу Яго. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Пан магутны ў барацьбе, Яго імя ўсемагутны. Калясніцы фараона і яго войска Ён кінуў у мора. Лепшыя ваяры ягоныя патанулі ў Чырвоным моры. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Бездань іх праглынула, яны сышлі ў глыбіні. Правіца Твая, Пане, праслаўлена моцаю. Правіца Твая, Пане, перамагла ворага. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Ты вывеў народ свой і пасадзіў яго на гары спадчыны сваёй, на месцы, якое учыніў сваім жыллём, Пане. У святыні Пана, якую ўзвялі Твае рукі, Пан валадар навекі і назаўсёды. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Молимся. Божа, Ты ў святле новага запавету раскрыў нам сэнс старадаўніх цудаў. Мора Чырвонае — гэта правобраз хроснай купелі, а люд вызвалены з няволі. Гэта выява таямніцы хрысціянскага народа. Учыні, каб усе людзі праз веру, здабыўшы годнасць абранага народа, былі адроджаныя Святым Духам. Праз Хрыста, Пана нашага. У гэтую хвіліну біскуп Алег Буткевіч звернецца з пастырскім словам да вернікаў, які прысутнічаюць у касцёле, і да нас, тэлегледачоў. Умілаваныя у Хрысце Пану, браты і сёстры, вітаю усіх вас, якія сёння так шматліка сабраліся тут, у касцеле святога Казіміра ў Лепелі, і вас, якія яднаецеся з намі, дзякуючы тэлебачанню, каб святкаваць перамогу Езуса Хрыста над людскім грахом і смерцю, святкаваць Яго і нашу Пасху, як наш удзел у гэтай перамозе і жыцці вечным. Невыпадковым быў выбар месца трансляцыі гэтай урачыстасці ў гэтым годзе, бо летась парафія святога Казіміра адзначыла сваё 420-годдзе, а сёлета гэты касцёл адзначае 150 год кансекрацыі. І гэтая святыня, у якой з вамі сёння тут знаходзімся, падобна тым шматлікім святыням, касцёлам, цэрквам, мае сваю гісторыю, прайшла праз свае выпрабаванні і асаблівым чынам, як ведаем, гэтыя выпрабаванні дакрануліся яе ў савецкі час, але сёння гэтая святыня далей выконвае сваё заданне. Заданне быць месцам спаткання Бога і чалавека. Нашай сённяшняй малітвай ахопліваем усіх, хто будаваў гэтую святыню, усіх, хто сёння стварае гэтую парафіяльную супольнасць тут у Лепелі, за іх душпастара, за пробашча Уладзіміра Заянчкоўскага, за жыхароў Лепельшчыны, за мясцовыя ўлады, за тых, хто далучаецца да нашага святкавання праз трансляцыю, усіх, хто па розных прычынах сёння не можа удзельнічаць у літургіі ў сваіх парафіяльных супольнасцях. Молімся за ўсіх хворых, самотных, церпячых, тых, хто знаходзіцца ў шпіталях, дамах састарэлых, у вязніцах, хто служыць у войску або знаходзіцца далёка ад свайго дома і сям'і. Даручаем вас ласцы уваскрослага Хрыста і яго благаслаўленню. Святкуем разам з вами. Ну і за сабой мы маем ужо першыя тры чытанні са Старога Запавета, у якіх мы пачулі пра стварэнне гэтага свету, пра ахвяру Абрагама і пераход габрэяў праз Чырвонае мора. Усе гэтыя гісторыі распавядаюць пра дзеянне Бога, як таго, да каго належыць не толькі лёс, але і само існаванне чалавека і таго свету, у якім з вамі жывем, які быў створаны менавіта для чалавека. Дарэчы, варта, напэўна, сёння яшчэ раз зазначыць, што пачутыя чытанні, узятыя з так званага Пяцікніжжа Маісея, якое складаецца з кнігаў Быцця, Зыходу, Левіта, Лічбаў і Другазаконня, афіцыйны пераклад гэтага пяцікніжжа быў здзейснены на беларускую мову зусім недавно, напрыканцы мінулага 2025 года, і сёння ўжо ёсць магчымасць адкрыць для сябе гэтыя старонкі і прачытаць іх на роднай беларускай мове. Ну і калі кажам пра стварэнне свету, зазначаем у першую чаргу тое, што гэты свет, у якім з вамі жывем, у тым і кожны чалавек не быў і не з'яўляецца выпадковым. Мы звяртаем увагу на парадак і мэтанакіраванасць, пра які можа сцвердзіць нават, абапіраючыся на навуковыя даследаванні гэтага свету. Не прэтэндуючы, канешне ж, на сцісла навуковую дакладнасць, Святое Пісанне зазначае толькі, што існуе як прычына гэтага свету разумная, існуе разумная прычына ўсяго існуючага, што ўсё ж выглядае больш лагічна, калі вакол маем такі прыгожы, упарадкаваны і разнастайны свет, у якім усё дзейнічае быццам у добра наладжаным гадзінніку. Тым больш, калі мова ідзе пра жыццё, і то так высока зарганізаванае, якім з'яўляецца жыццё духоўнае. Важна, каб мы, шукаючы адказаў на розныя пытанні, якія дакранаюць нашага жыцця, якія дакранаюць гэтага свету, не пярэчылі таму, што гэты свет мае сваю прычыну, што гэты свет быў створаны. У гэтым выпадку існуе больш шансаў на тое, каб знайсці ўласцівыя адказы на пытанні, якія нас непакояць, а знайшоўшы гэтыя адказы, зрабіць гэта так, каб не выкарыстаць гэтыя адказы сабе на шкоду. Прыкладам таму, што паслухмянасць Богу нясе з сабой благаслаўленне, а не паразу, Служыць нам вера Абрагама, пра ахвяру якога мы сёння з вами пачулі. Абрагама, які з'яўляецца праайцом габрэйскага народа і нашага таксама праайцом у веры. Напэўна, яго адносіны з Богам не былі вынікам яго асабістай фантазіі ці, як можа нехта сцвердзіць, можа, нават параноі. Бо з гэтага у стогадовым узросце дзеці чалавеку, ну, пераважна не нараджаюцца. Іншыя рэчы могуць здарыцца, гэта так. Ну, але дзеці то, напэўна, не. Ну і з нездаровай бацькоўскай псіхікі, нават калі б з'явіліся, то мелі б вельмі малыя шансы дайсці і дарасці да сталага ўзросту. А таму і ў гісторыі з Ісаакам выразна бачна дзеянне вышэйшай сілы, дзеянне Бога. І не проста дзеянне, але, як далей пакажа гісторыя, дакладнае спаўненне абяцання, дадзенае праайцам у шматлікіх будучых пакаленнях. Падобную сітуацыю маем і з вызваленнем абранага народа з Егіпта, калі абрадавыя прадпісанні пасхальнай вячэры з ахвярным ягнём, крывёй на дзвярах, горкімі зёламі на стале яшчэ маглі б быць плодам фантазіі Маісея, то раптоўна раздвінуць хвалі мора і ператварыць яго ў сушу якраз у той момант, калі ў гэтым была патрэба, то, напэўна, гэта не было б пад сілу чалавеку. Ну і сам Маісей, калі гэта ўбачыў, а праз яго Бог здзейсніў гэты цуд, то, напэўна, не менш сам быў здзіўлены. І, напэўна, не плодам фантазіі Маісея стануць пазнейшыя цуды ў пустыні, як вада са скалы, манна нябесная, альбо мяса на ежу, якога так патрабавалі габрэі, альбо выратаванне ад розных небяспекаў, між іншым ад змей. Усё тое, аб чым габрэі будуць памятаць з пакалення ў пакаленне аж па сённяшні дзень. Чаму згадваем пра гэтыя падзеі менавіта ў гэтую ноч, у ноч Пасхі? Для таго, каб нагадаць сабе, што мы з вами верым у таго самага Бога. Каб не мець сумніву, што і ў нашых, як жа часта складаных, альбо, можа, нават безвыходных сітуацыях мы маем заўсёды шанец даверыцца той самай сіле і адчуць яе моц не толькі ў вырашэннях нашых зямных бедаў, але ў вяртанні нас да жыцця толькі ў гэтым свеце, але і ў свеце будучым. Слухаем далей Божае Слова. Біскуп Алег Буткевіч толькі што прамовіў першую частку сваёй пропаведзі, і цяпер працягваем слухаць чытанне з кнігі Старога Запавету. Зноў словы прарока Ісаі прагучаць. Ён заклікае людзей шукаць Бога усім сэрцам. Вельмі часта жыццё чалавека становіцца падобным на сухую зямлю, якой не хапае толькі аднаго — жывой вады. І вы, якія не маеце срэбра, ідзіце. Ідзіце, купляйце без срэбра і без платы за віно і малако. Навошта вы адважаеце серабро за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца? Слухайце уважліва мяне і спажывайце добро. І няхай душа ваша нацешыцца тукам. Схіляйце вуха сваё і прыйдзіце да мяне. Паслухайце, і жыць будзе душа ваша, і дам вам запавет вечны, нязменныя ласкі для Давіда. Вось я учыніў яго для народаў сведкам, правадыром і настаўнікам для народаў. Вось ты паклічаш народ, які не ведаў, і народ, якія не ведалі цябе, пабягуць да цябе. Дзеля Пана твайго і Святога Ізраэля, бо ён уславіў цябе. Шукайце Пана, пакуль ён дазваляе знайсці сябе. Клічце яго, пакуль ён блізка. Няхай бязбожны пакіне шлях свой, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і ён змілуецца над ім. Да Бога нашага, бо ён шчодры на прабачэнне. Бо мае думкі — гэта не вашыя думкі, І вашы шляхі не мае шляхі, кажа Пан. Бо як нябёсы узвышаюцца над зямлёю, так шляхі мае над шляхамі вашымі, і думкі мае над думкамі вашымі. Падобна, як дождж і снег падае з неба і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе урадлівай, і яна родзіць і прыносіць плён сейбіту і хлеб для таго, хто есць. Так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вярнецца да мяне без плёну, пакуль не споўніцца тое, што я хацеў, і з поспехам дасягне таго, для чаго я паслаў яго. Гэта Слова Божае. Идите черпать с крыница избавления. Будете черпать с крыница избавления. Вось Бог маё збаўленне, на Яго спадзяюся і баяцца не буду. Бо Пан мая моц і мая песня, Ён стаў маім збаўленнем. Вы з радасцю будзеце чэрпаць ваду з крыніцаў збаўлення. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Праслаўляйце Пана, заклікайце імя Ягонае і абвяшчайце сярод народаў справы Яго. Нагадвайце, што ўзнёслае імя Ягонае. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Спявайце Пану, бо Ён учыніў вялікія рэчы. Абвясціце гэта па ўсёй зямлі. Весяліся і радуйся, жыхарка Сыёну, бо вялікі сярод цябе святы Ізраэля. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, адзіная надзея свету, Ты вуснамі прарокаў абвясціў таямніцы, што спаўняюцца сёння. Умацуй ласкава прагненне Твайго народа, бо толькі дзякуючы Твайму натхненню ўзрастаюць цноты Тваіх верных. Праз Хрыста, Пана нашага. Прарок Эзэхіэль у наступным чытанні гаворыць пра ачышчэнне. Пасля першароднага граху прырода чалавека аслабленая і паддаецца спакусам. Аднак Бог кажа: «Дам вам новае сэрца і новы дух». Прарока Эзэхіэля. І скіравана было Слова Божае да мяне. Сыне чалавечы, дом Ізраэля жыў на зямлі сваёй і зганьбіў яе паводзінамі і ўчынкамі сваімі. І я спаслаў на іх гнеў мой за тое, што пралівалі кроў на зямлю і знеслаўлялі яе ідоламі сваімі. І раскідаў іх сярод народаў, і яны рассеяліся па зямлі. Я судзіў іх паводле іхніх паводзінаў і ўчынкаў. І прыйшлі яны да народаў, да якіх пайшлі, і ганьбілі імя маё, бо казалі пра іх, што гэта народ Пана, і што з зямлі ягонай выйшлі яны. І пашкадаваў я святое імя сваё, якое зняславіў дом Ізраэля сярод народаў, да якіх прыйшоў. Таму скажы дому Ізраэля, што так гаворыць Пан Бог: Не дзеля вас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя, якое зганьбілі вы сярод народаў, да якіх прыйшлі. І асвячу вялікае імя маё, зняслаўленае сярод народаў, у якіх вы зганьбілі яго. І даведаюцца народы, што я Пан, кажа Пан Бог, калі мая святасць праявіцца ў вас перад вачымі іхнімі. І я возьму вас з народаў і збяру з усіх земляў і прывяду вас у зямлю вашую, і акраплю вас вадою чыстаю, і будзеце ачышчаны ад усяго бруду вашага, і ад усіх ідалаў вашых ачышчу вас. І дам вам сэрца новае і дух новы у нутро вашае, і забяру сэрца каменнае з цела вашага, і дам вам сэрца з плоці, і дух мой удыхну у нутро вашае, і зраблю так, што вы будзеце хадзіць у законе маім, захоўваць пастановы мае і выконваць іх, і будзеце жыць на зямлі, якую я даў айцам вашым, і будзеце народам маім, і я буду вашым Богам. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Душа мая Божа прагне Цябе. Душа мая Божа прагне Цябе. Душа мая прагне Бога, Бога жывога. Калі я пайду і з'яўлюся перад Божым абліччам. Душа мая Божа прагне Цябе. Я ўваходзіў са святочнай грамадой у цудоўны шацёр, у дом Божы, сярод воклічаў радасці і з падзякаю. Душа мая Божа прагне Цябе. Пашлі святло Тваё і Тваю праўду, няхай яны мяне вядуць. Яны прывядуць мяне на Тваю святую гару і да Твайго жылля. Душа мая Божа прагне Цябе. Я прыйду да Божага алтара, да Бога радасці і вяселля майго, і буду славіць Цябе на арфе, Божа мой, Божа. Душа мая Божа прагне Цябе. Молімся. пасхальнай таямніцы. Дай жа нам зразумець Тваю міласэрнасць, каб прыманне дароў, якімі Ты цяпер нас надзяляеш, умацавала ў нас надзею на дары вечныя. Праз Хрыста, Пана нашага. У гэтую хвіліну, дарагія браты і сёстры, прагучыць другая частка пропаведзі біскупа Віцебскага Алега Буткевіча. Паслухаем, калі ласка. Вызваленне габрэйскага народа з Егіпта стала пачаткам яго свабоды. Але, як паказала гісторыя, не стала гарантыяй і не вырашыла аб трываласці гэтага стану. Атрымаўшы спаўненне абяцання і апынуўшыся ў абяцанай зямлі, свабода для габрэяў стала няспынным выклікам, з якім не заўсёды маглі даць сабе рады. Прычым адбывалася гэта вельмі рэгулярна. Прычына за кожным разам была тая ж самая: нявернасць Божаму запавету, парушэнне яго запаведзяў, і за кожным разам гэта прыводзіла да зняволення, да рабства, да знішчэння іх гаспадаркі, да страты здабытку. І тут мы маем чарговую важную думку, на якую звяртаюць увагу фрагменты з прарочых кнігаў Святога Пісання. Гэта вялікая цярплівасць Бога да свайго народа, да сваіх абраных дзяцей. Цярплівасць у трывалым напаміне і выратаванні зноў і зноў свайго народу з няволі. Міласэрнасць, у якой за кожным разам вяртае сваім дзецям страчаныя даброты. Так, як чуем гэта ў прарока Ісаі. Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа ваша насычаецца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне, паслухайце, і жыць будзе душа ваша. Шукайце Пана, пакуль Ён дазваляе знайсці сябе, клічце, пакуль Ён блізка. Няхай бязбожны пакіне свой шлях, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і Ён змілуецца над ім. Да Бога нашага, бо Ён шчодры на прабачэнне. І гэтае прабачэнне, гэтая міласэрнасць Бога для чалавека цалкам дармовая. Нельга на яе заслужыць, яе можна толькі прыняць. На акрэсленне гэтай ласкі ў габрэйскай мове існуе слова «хесед». Міласэрнасць, якую Бог аказвае чалавеку, не гледзячы на яго нявернасць. Міласэрнасць, якую аказвае замест помсты і знішчэння. Дзе ёсць крыніца гэтай міласэрнасці? Яна крыецца ў натуры самога Бога, які, кажа Святое Пісанне, ёсць тройчы святы і па сваёй сутнасці з'яўляецца любоўю. Таму з вуснаў прарока Эзэхіэля мы чуем з вамі вось гэтыя словы: Не дзеля вас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя, якое зганьбілі вы сярод народаў, да якіх прыйшлі. І асвячу вялікае імя маё, і я вазьму вас з народаў і збяру з усіх земляў, прывяду вас у вашую зямлю. І акраплю вас вадою чыстою, і будзеце ачышчаны ад усяго вашага бруду, і ад усіх вашых ідалаў ачышчу вас. І дам вам новае сэрца, і дух новы у нутро ваше. І будзеце маім народам, а я буду вашым Богам. Бог дае нам надзею разам з тым сам спадзяецца, што скарыстаем з гэтай вялікай ласкі яго міласэрнай любові, з яго хэсед. Аднак трэба памятаць, што гэта не цалкам дармовае прабачэнне. Так, мы за яго не плацім. Але яго кошт — гэта мучаніцкая смерць Езуса Хрыста, Божага Сына. І таму праігнараваць гэты дар, цалкам змарнаваць альбо, што яшчэ горш, зняважыць, будзе азначаць для чалавека сустрэчу на апошнім судзе ўжо не з міласэрнасцю Божай, але з яго справядлівасцю. А Святое Пісанне кажа, што трапіць у рукі Бога жывога — гэта страшна. Так узгадвае нам пра гэта ліст да габрэяў. Справядлівасць і адказнасць перад Богам, яна існуе. Але ў выпадку упартага альбо нават закаранела дрэннага карыстання ўласнай волі. Таму шукайма дабро, якое у кожнага чалавека схавана дзесьці ў глыбіні яго сэрца. А з недахопамі, якія таксама ёсць кожнага з нас як наступства першароднага граху, Бог сабе парадзіць. Ён ніколі не стамляецца прабачаць чалавеку, калі толькі шчыра гэтага прабачэння будзем шукаць і ў гэтае прабачэнне усім сэрцам верыць. Спрабуйма адкрываць для сябе Бога, перадусім чытаючы ягонае слова. Навяртанне габрэяў пачыналася з адшукання кнігаў запавету з Богам. Чытаючы яго, габрэі былі шчаслівыя, бо адкрывалі для сябе Божую волю, бо ведалі, як могуць падабацца Богу, а праз гэта і мець яго благаслаўленне. Адкрываючы Божае Слова, жывое і дзейснае, якое не вяртаецца да Бога, пакуль не споўніць сваю справу ў людскім сэрцы, габрэі бачылі моц гэтага слова. Моц, якая па-сапраўднаму рабіла іх свабоднымі людзьмі, рабіла свабодным народам. Варта палюбіць гэтую кнігу, палюбіць Божае Слова, калі шукаем сапраўдных каштоўнасцяў у сваім жыцці, калі шукаем тых сапраўдных і дзейсных сродкаў, каб гэтых каштоўнасцей дасягнуць і на ім будаваць сваё жыццё. Ну і цяпер, паслухаўшы словы прарокаў, пяройдзем з вамі да Новага Запавету. Зараз пры алтары будуць запаленыя свечкі, і мы разам з вамі урачыста заспяваем гімн «Хвала на вышынях Богу». Устанем, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, гімн «Хвала на вышынях Богу» не гучаў на працягу усяго Вялікага посту. І па гэтаму менавіта падчас гэтай святой імшы, гэтага богаслужэння, ён прагучыць вельмі урачыста, са спевам, таму што выказвае нашу падзяку, нашу радасць з той нагоды, што Езус Хрыстус уваскрос дзеля нашага збаўлення. Мы чуем гукі аргана, который таксама маўчаў увесь Вялікі пост, і вось на гэтым пасхальным богаслужэнні ён зноў іграе, так як гучаць таксама радасныя званы ў касцёле. асвятляеш гэтую найсвяцейшую ноч славаю з мёртвых паўстання Пана, ажыві ў Тваім Касцёле дух Божага сыноўства, каб адноўленыя целам і душою мы аддана Табе служылі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Зараз мы пачуем чытанне з Новага Запавету. Апостал Павел у сваім пасланні нагадвае, што пасхальная таямніца рэалізуецца ў кожным з нас праз хрост. Наша жыццё павінна быць напоўнена верай і адданасцю Богу. Езуса Хрыста у смерць Ягоную ахрысціліся. Дык вось, мы пахаваныя з Ім хрышчэннем у смерць, як Хрыстос уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абнаўленні жыцці. Бо калі мы паяднаныя з Ім падабенствам смерці Ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам уваскрасення. Ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з Ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху, бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі з Хрыстом, то верым, што і жыць будзем з Ім, ведаючы, што Хрыстос уваскрос з мёртвых, ужо не памірае, смерць ужо не мае над Ім улады. Бо тое, што Ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога ў Хрысце Езусе. Гэта Слова Божае. Надыходзіць момант, калі гучыць спеў «Аллилуйя», які азначае даслоўна «Праслаўляйце Пана». Гэты велікодны спеў выказвае нашу радасць з той нагоды, што Езус Хрыстус уваскрос. Хваліце Пана, бо Ён добры, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Няхай скажа Ізраэль, навекі міласэрнасць Ягоная. Алілуя, алілуя, алілуя. Правіца Пана узнеслася высока, правіца Пана праявіла сілу. Не памру, але жыць буду і абвяшчаць справы Пана. Алілуя, алілуя, алілуя. Камень адкінуты будаўнікамі стаў галавою вугла. Дыякан у гэтую хвіліну будзе чытаць слова Евангеля пра уваскрасенне Езуса Хрыста, пра то, як Божы сын выйшаў жывы з магілы, паказваючы нам прыклад перамогі над смерцю. Калі мінуў шабат, на світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў, як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі, як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, ведаю, што вы шукаеце Езуса ўкрыжаванага. Яго тут няма, і Ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, пабачце месца, дзе быў пакладзены, ды ідзіце хутчэй, скажыце вучням Ягоным, што Ён уваскрос і апярэджвае вас у Галілеі. Там Яго ўбачыце, гэта я сказаў вам». І хутка адышлі ад магілы, са страхам і вялікай радасцю яны пабеглі паведаміць вучням Ягоным. А Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце!» І яны ж, падышоўшы, абнялі ногі Ягоныя і пакланіліся Яму. Тады Езус сказаў ім: «Не бойцеся, ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне ўбачаць». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Дарагія браты і сёстры, прагучалі словы святога Евангеля. Дыякан перадае евангеліярый біскупу, якім ён благаслаўляе прысутных вернікаў, і праз хвіліну прамовіць зноў пропаведзь, казанне для нас, трэцюю частку, свае разважанні адносна урачыстасці Уваскрасення Пана, якую мы цяпер з вами святкуем. Паслухаем, калі ласка, уважліва словы пастыра дыяцэзіі. Не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Няма яго тут, ён уваскрос, як і сказаў. Словы анёла, які зышоў з неба, адвярнуў камень ад магілы Езуса Хрыста і засведчыў праўдзівасць словаў Езуса Хрыста, якія апосталы неаднойчы ад яго чулі, аб тым, што мае цярпець, мае быць укрыжаваны, але таксама, што мае быць уваскрошаны. І пераканаўчым аргументам на уваскрасенне Езуса Хрыста з'яўляецца ўсё ж такі не яго пусты гроб, хоць і да сёння гэта месца, яно вельмі моцна прываблівае столькі пілігрымаў, турыстаў, проста цікаўных людзей. І, напэўна, застаецца нямым сведкам гэтай выключнай у гісторыі чалавецтва падзеі. Аднак для нас усё ж такі важнейшым аргументам служаць словы самога Езуса Хрыста. Ён уваскрос, як і сказаў. Бог ёсць праўдай. Я ёсць дарога, праўда і жыццё. І сказанае Богам, задуманае Богам заўсёды становіцца рэчаіснасцю. Памятаем, як неаднойчы Езус казаў пра гэта сваім вучням. Не заўсёды маглі гэта адразу зразумець. Але тое, што ён гаварыў пазней, яны маглі гэта пацвердзіць, што ўсё гэта станавілася праўдай. Ну і з гэтага моманту, з моманту сустрэчы жанчын, якія першымі прыйшлі паглядзець на месца, дзе быў пахаваны Езус Хрыстус, моманту сустрэчы іх з анёламі распачнуцца шматлікія моманты спаткання у Езуса Хрыста, у васкрослага Езуса са сваімі вучнямі. З тых, хто яго ведаў, хто ў яго верыў, хто прымаў ягонае слова. Вядома, што пазней і ўжо ў хуткім часе таксама пачнецца пераслед за вызнаванне гэтай праўды. І гэты пераслед, на жаль, як бачым, яшчэ не скончыўся па сённяшні дзень. І тыя, хто сваё жыццё аддаваў за вызнаванне праўды ва ўваскрасенні Езуса Хрыста, а першымі, хто быў сярод іх, гэта апостал, і не толькі абвяшчалі гэтае слова, яны пацвердзілі гэта слова сваім жыццём. Для нас яны сёння з'яўляюцца сведкамі і чарговым пацверджаннем гэтай праўды. Аднак, яшчэ раз паўтару, першым і галоўным аргументам на праўдзівасць уваскрасення Езуса Хрыста гэта яго слова. Слова, у якім ён прадказаў сваё ўваскрасенне, і слова, якое стрымаў. Зрэшты, так як і кожнае сваё іншае. Другая рэч, гэта так, як пачулі з вамі сёння ў гэтым фрагменце Евангелля, вяртанне апосталаў да Галілеі. Чаму менавіта туды? Большасць каментатараў гэтага фрагмента Святога Пісання кажуць тут пра вяртанне да пачаткаў. Каб пасля перажытага выпрабавання і страху, а ведаем, што апосталам гэта таксама каштавала, хоць, ну, скажем так, не здалі экзамену і уцяклі, нягледзячы на тое, што абяцалі, прысягалі нават Езусу Хрысту сваю вернасць, стаўшы перад абліччам вось гэтага выпрабавання, гэтага канфлікту, яны паўцікалі. Аднак Езус, сёння чуем, кажа ім вярнуцца туды, дзе упершыню яго сустрэлі. І вось гэтае вяртанне, гэтая сустрэча з Езусам мела нагадаць ім тыя першыя моманты, стаць як бы такім пунктам зваротным у іх жыцці. Бо Бог не адмяніў свайго плану адносна апосталаў. І калі іх выбраў, калі даў ім сваё слово, калі дазволіў перажыць сваё выпрабаванне, сваю Пасху, то, напэўна, гэтыя людзі былі падрыхтаваны. Аднак патрабавалі змяніць сваё сэрца. І вось гэтае вяртанне іх да пачатку было тым момантам, які іх умацаваў у гэтым служэнні. І вось гэта прыклад вельмі важны таксама для нас. Калі перажываем пэўныя складаныя сітуацыі ў нашым жыцці, калі не даем сабе ўжо рады ў нашых адносінах нават з тымі найбліжэйшымі людзьмі, то варта, напэўна, таксама вярнуцца да пачатку, да тых месцаў, дзе ўсё распачыналася, да тых момантаў, якія былі яшчэ напоўнены гэтым вялікім энтузіазмам, каб аднавіць у сабе мару, аднавіць мэту, да якой у гэтым жыцці ідзе. І гэта, напэўна, можа стаць для нас такой дапамогай, такой падтрымкай, тым, што пераменіць сэрца чалавека. І больш таго, гэта патрэбна таму, хто найменш можа спадзявацца на перамену на лепшае ў сваім жыцці. Вось сярод апосталаў тым, хто менш за ўсё разлічваў на тое, што, ну, увогуле Езус Хрыстус можа яшчэ нейкім чынам з ім загаварыць, гэта быў Пётр. Ведаем, што сталася з гэтым апосталам, якому Езус даручыў першае месца сярод астатніх апосталаў, якога ўчыніў скалой, на якім пабудуе свой касцёл. Ведаем яго прысягу і яго здраду, адрачэнне ад Езуса Хрыста. «Не ведаю гэтага чалавека», прагучала тройчы з вуснаў Петра. І таму ў Евангеліі святога Марка мы чуем такія словы, вось калі Езус заахвочвае жанчын сказаць вучням, каб сустрэлі яго ў Галілеі, з націскам кажа пра Петра: «Скажыце вучням і Пятру». Чаму? Ну, бо ён найменш на гэта спадзяваўся. І тым больш Езус хоча яму аказаць гэтае прабачэнне, гэтую міласэрнасць. Таксама гэтую міласэрнасць Бог аказвае і нам з вами. Ведаем добра, як нелёгка вытрываць у Божай ласцы, як лёгка паддаемся спакусам, ідзем на канфлікт з уласным сумленнем. І за кожным разам, ну, дзесьці могуць узнікаць у нас пытанні, а ці Бог мне зноў прабачыць мой грэх? Вось гэтая сітуацыя з апосталамі няхай нам заўсёды нагадвае аб тым, што Божая міласэрнасць, яна бязмежная. Што Бог не стамляецца ў прабачэнні чалавеку. Але калі аднойчы даў нам жыццё, хоча, каб гэтае жыццё дасягнула сваёй поўні ў яго валадарстве. І таму свята ўваскрасення Езуса Хрыста — гэта сапраўды крыніца нашай надзеі, гэта крыніца сапраўднай радасці для чалавека. Для нас нішто не можа быць скончана ў гэтым свеце, калі толькі маем надзею. Калі спадзяемся і верым у гэтую бязмежную любоў і прабачэнне самога Бога адносна кожнага з нас. Таму няхай гэтыя хвіліны, якія з вами перажываем, няхай гэтае свята па-сапраўднаму стане для нас крыніцай надзеі, асабліва ў тых момантах, калі мы гэтую надзею, выдавалася б, ужо пачынаем губляць. Бог заўсёды ёсць з намі. Ёсць з той моцай, якой, як чулі з вами, ратаваў свой абраны народ. З той міласэрнасцю, якой прабачаў і вяртаў годнасць свайму народу, калі той ад Бога адыходзіў. І з той вернасцю, якой апосталам, абраных самім сабой, далей вызначыў і благаславіў у здзяйсненні іх місіі. Таксама і нам сёння Бог працягвае сваю руку, руку дапамогі, руку Божай ласкі і свайго благаслаўлення. Няхай нам заўсёды будзе дастаткова веры ў гэтую праўду. Хай праўда пра ўваскрасенне будзе заўсёды крыніцай нашай надзеі, нашай радасці, якую маем не толькі захаваць для сябе, але дзяліцца з тымі, сярод каго жывем, з тымі, хто блізкі нашаму сэрцу. Каб гэтая радасць, гэтая надзея была па-сапраўднаму моцным фундаментам нашага жыцця і змяняла гэтае жыццё на лепшае. Амен. Дарагія браты і сёстры, завяршылася казанне біскупа Алега Буткевіча з нагоды урачыстасці Уваскрасення Хрыста, і працягваецца наша літургія. Далей будзе асвечаная вада, зададзенае пытанне адносна веры нашай. Біскуп будзе пытацца, ці верым у Езуса Хрыста, будзе пытацца, ці адракаемся ад злога духа, і на завяршэнне літургіі святой вады будзе акроплены сабраны народ у касцёле. Акрапленне вадой азначае, што, дзякуючы вадзе, мы былі апынутыя ў смерць і такім чынам і ў васкрасенне Хрыста моцаю Святога Духа. Пасля асвячэння вады мы запалім нашыя свечкі і абновім абяцанні хросту. Мы будзем заяўляць тое, што калісьці пацвердзілі нашыя бацькі урачыста ў супольнасці касцёла. Няхай цяпер акрапленне вадой нагадае нам аб хросце і аб нашай прыналежнасці да Хрыста. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў ваду, якой мы будзем акроплены на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён нас міласціва адновіць, каб мы заставаліся вернымі Духу Святому, якога прынялі у сакраменце хросту. Молімся. Пане наш Божа, дапамажы ласкава нам, Тваім верным, бо, чуваючы ў гэту найсвяцейшую ноч, мы ўзгадваем дзівосную справу нашага стварэння і яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення. Выслухай ласкава нашыя малітвы і асвяці гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала ўрадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама учыніў ваду прыладаю Тваёй міласэрнасці, бо праз яе ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Хрыстус асвяціў у Іордане, ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў гэтую найсвяцейшую ноч, праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. Дарагія браты і сёстры, праз пасхальную таямніцу мы ў сакраменце хросту былі пахаваныя з Хрыстом у смерць, каб разам з ім увайсці ў новае жыццё. Таму, скончыўшы саракадзённы пост, адновім абяцанні святога хросту, у якіх мы калісьці выракліся злога духа і яго справы і паабяцалі служыць Богу у святым каталіцкім касцёле. Таму пытаюся у кожнага з вас, ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычынай граху? Ці верыце ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы каталіцкі касцёл, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога і адпусціў нам грахі, няхай сваёю ласкаю захавае нас на жыццё вечнае у Хрысце Езусе, Пану нашым. Мяне, Пане, ісопам, і буду я чысты. Абмый мяне, і стану бялейшы за снег. Змілуйся нада мною, Божа, у вялікай міласці Тваёй, і ў паўнаце міласэрнасці Тваёй знішчы беззаконне маё. Абмый цалкам мяне ад правінаў маіх і ачысці мяне ад граху майго. Акрапі мяне, Пане, ісопам, і буду я чысты. Абмый мяне, і стану бялейшы за снег. У святую ноч паяднання неба і зямлі ў Езусе Хрысце з радасцю просім Бога, нашага Айца. У гэтую хвіліну прагучыць малітва вернікаў. Будзем маліцца разам з прысутнымі вернікамі ў касцёле, прадстаўляючы Пану Богу нашыя просьбы. Молімся за пастыраў касцёла, каб у цяжкія хвіліны яны ўмацоўвалі сваіх вернікаў асабістым прыкладам веры ў Божы провід. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто сее ненавісць у сэрцах людзей, каб нашыя малітвы і ахвярнасць садзейнічалі іх навяртанню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за самотных і хворых людзей, каб ласка адкуплення ўмацавала ў іх надзею на перамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, паяднаных з Богам праз сакрамент пакаяння, каб з Эўхарыстыі яны чэрпалі сілы для трывання ў добрым. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб нашае жыццё было падзякаю Богу за найсвяцейшы дар адкуплення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. У гэтую найсвяцейшую ноч просім аб ласцы супакою і згоды ў сучасным свеце, аб спыненні трываючых войнаў, аб здольнасці сучаснага чалавека вырашаць існуючыя праблемы і канфлікты мірным шляхам, без ужывання зброі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш добры Ойча, Твой Сын дазволіў нам спазнаць Тваю любоў да нас, учыні, каб гэтая любоў перамяняла нашае жыццё праз Хрыста, Пана нашага. Наступае момант у літургіі, які называецца ахвяраванне дароў. Будуць прынесеныя да алтара хлеб і віно, якія пазней падчас малітвы пераўтварацца ў цела і кроў Езуса Хрыста. У гэты момант таксама вернікі ў парафіі будуць збіраць ахвяраванні на патрэбы парафіі. Гэта старажытны хрысціянскі звычай, які падкрэслівае салідарнасць, узаемную дапамогу вернікаў дзеля дабра супольнасці. Біскуп моліцца над дарамі, якія прынесеныя на алтар, праслаўляючы імя Божае. Далучаемся да гэтай малітвы і мы разам з вамі, дарагія тэлегледачы. Радасць даў свайму народу. Алілуя, алілуя. Даў жыццё без шкадавання. Алілуя, алілуя. Дзеям грэшных ратаванне. Алілуя, алілуя. Гэты дзень. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на ўшанаванне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Просім Цябе, Пане, прымі малітвы і дары Твайго народа, і ўчыні, каб гэтая ахвяра, якая бярэ пачатак у пасхальнай таямніцы, была для нас задаткам вечнага збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэтую ноч больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Хрыстос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў уваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Міласцівы Ойча, пакорна просім і молім Цябе праз Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, каб прыняў і благаславіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую і беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі Касцёл. Будзь ласкавы адорваць спакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце. Разам са слугой Тваім, папам нашым Львом, мной нягодным слугою Тваім, і ўсімі, хто верна захоўвае, вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх, пра ўсіх тут прысутнасць, веру і адданасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе, за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне. Узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім Касцёлам найперш з пашанай успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, Таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Сымона і Тадэвуша, Ліна, Клета, Кліменса, Сікста, Карнэлія, Кіпрыяна, Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Паўлу, Косму і Дам'яна, і ўсіх святых Тваіх, праз іх заслугі і малітвы, няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. У еднасці з усім Касцёлам у найсвяцейшую ноч з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Хрыста найперш з пашанаю успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй, захавай дні нашы ў Тваім супакоі. Мы складаем Табе гэтую ахвяру таксама за тых, каго Ты адрадзіў вадою і Духам Святым і даў ім прабачэнне ўсіх грахоў. Захавай дні нашы ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвяшаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего прися в хвале. Пане, мы, слуги Твои, Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную мукаю ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ўнебаўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй, з Тваіх дароў і шчадротаў, ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна, і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Авеля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізадэк. Пакорна просім Цябе, усемагутны Божа, Загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае Цела і Кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слуг Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у спакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Аляксандрам, Марцэлінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуяй, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольнымі ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Былі сведкамі, удзельнікамі эўхарыстычнай ахвяры і таксама спявалі, маліліся малітвы «Отче наш», якую нас навучыў Езус Хрыстус. А ў гэтую хвіліну ў касцёле адбываецца знак супакою. Вернікі перадаюць адзін аднаму гэты знак, каб паказаць сваю прыязнасць, блізкасць, узаемную любоў, пажадаць добра. Такі жэст асабліва важны ў гэтую вялікую ноч, у Васкрасенне Езуса Хрыста. Езус аб'ядноўвае нас. Ён хоча, каб мы былі адно, каб не было паміж намі падзелаў. Поэтому святая імша, Эўхарыстыя — это якраз тое, што нас аб'ядноўвае і робіць нас сапраўднымі братамі і сёстрамі. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Дарагія браты і сёстры, у гэту хвіліну мы бачым, як біскуп прымае цела і кроў Езуса Хрыста. Гэта абрад святой камуніі. Вернікі праз хвіліну таксама прыступяць да гэтага сакраменту, будуць прымаць цела Езуса Хрыста. Хрыстус быў ахвяраваны як наша Пасха, таму будзем святкаваць з праснакамі шчырасці і праўды. Алілуя. Бога у наша жыццё. З мёртвых паўстаў, з мёртвых паўстаў, Збавіцель наш. Алілуя, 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 Алілуя. О смерці, дзе дзелася смерці, дзе ёсць тваё джала, дзе твая перамога? З мёртвых паўстаў, з мёртвых паўстаў, Збавіцель наш. Алілуя, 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 Алілуя. Узрадуйся, узрадуйся, браце, любоўю між намі, таму што ўваскрос Ён, з мёртвых паўстаў, з мёртвых паўстаў, Збавіцель наш. Алілуя, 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 Алілуя. Дзякуй, Ойча, Табе, За Тваё валадарства, дзе пануе любоў. З мёртвых паўстаў, з мёртвых паўстаў, Збавіцель наш. Алілуя, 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 Алілуя. Калі мы з Ім паміраем, з Ім разам жыць будзем і будзем спяваць. Алілуя, з мёртвых паўстаў, з мёртвых паўстаў, Збавіцель наш. Алілуя, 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 Алілуя. Дарагія браты і сёстры, завяршыўся абрад святой камуніі, і цяпер біскуп прачытае завяршальную малітву посткамунійную, дзякуючы Пану Богу за гэту магчымасць прымаць яго найсвяцейшае цела ў наша жыццё. Міласэрны Божа, напоўні нас духам Тваёй любові і ў бясконцай Тваёй дабрыні май ласку з'яднаць усіх, каго Ты ўзмацніў пасхальным сакрамэнтам, праз Хрыста Пана нашага. Сразу можете где еще поставить посередине здесь прям. Слева, который стоит деревья, слева. Сядзьце, калі ласка, на вінку. І такім чынам мы з вамі падышлі да гэтага прыгожага урачыстага моманту, калі аб'явім навакольнаму свету пра тое, што Хрыстос уваскрос. Дзякуем Богу за гэты прыгожы час, за гэтую ласку нашага збаўлення, якую нам падараваў у сваім Сыне Езусе Хрысце, які стаўся падобным да нас ва ўсім апрача граху, які прыняў наша людское жыццё, прыняў смерць, але і ўваскрос. Уваскрос, каб нам адкрыць дарогу ў вечнае жыццё. І ў гэтым месцы хацеў бы вельмі шчыра падзякаваць усім тым, дзякуючы каму гэтая урачыстасць тут, у гэтым месцы, у касцеле святого Казіміра ў Лепелі сталася магчымай. У першую чаргу хачу выказаць шчырыя словы падзякі пробашчу гэтай парафіі, ксяндзу Уладзіміру Заянчкоўскаму, міністрантам службе алтара, ксяндзу дыякану грэка-каталіцкай царквы, службе парадку, тым, хто сёння спяваў, упрыгожваючы гэтую літургію. Дзякуй вялікі за гэты клопат, за перажыванне, якіх было, напэўна, шмат, але тое, што зрабілася, зрабілася на большую хвалу Божую. Няхай Бог вам адудзячыць. Шчыры дзякуй нашаму тэлебачанню тэлерадыёкампаніі «Віцебскі», дырэктару Вадзіму Мікалаевічу Лапацінскаму і той творчай съёмачнай групе, якая, дзякуючы працы, якой сёння гэтая урачыстасць была транслірованая па нашаму тэлебачанню. І шмат людзей магло далучыцца да нашага супольнага святкавання, да нашай супольнай малітвы. Дзякуй тым, хто яднаўся разам з намі, хто знайшоў час, магчымасць, жаданне, каб Праславіць Бога у супольнай малітве. Дзякуй вам, хто у гэтыя хвіліны быў разам з намі. У вашай інтэнцыі узносілася сённяшняя малітва. Дзякуй вам, дарагія парафіяне, госці сённяшняй урачыстасці, якія тут сёння сабраліся ў гэтай святыні. Дзякуем Богу сёння за дар гэтай супольнасці, за дар касцёла, які сёлета ў гэтым годзе святкова абыходзіць сваё 150-годдзе, якая прыгожая дата, і няхай Бог благаславіць гэтым мурам, якія ёсць знакам веры людзей, якія іх узносілі. Няхай на гэтай зямлі далей трывае вера у сапраўднага Бога. Няхай гэтая вера перамяняе людскія сэрцы і чыніць іх падобнымі да сэрца нашага Збаўцы. Каб тыя каштоўнасці, якія мы вызнаем, у якія верым, якія прынёс нам уваскрослы Езус, сапраўды будавалі нашае жыццё, чынілі яго больш годным чалавека, прыносілі радасць, супакой і згоду не толькі ў нашым грамадстве, але мы маглі быць прыкладам і для ўсяго свету. Няхай наша вера, у якой трываем, будзе фундаментам нашага жыцця. Дзякуй усім тым, хто дазволіў нам сёння ў супакоі правесці гэтую малітву службе парадку, міліцыі, усім тым, хто клапаціўся аб утульнасці сёння у гэтай святыні падчас нашай малітвы. Ну і праз хвіліну адбудзецца выстаўленне Найсвяцейшага Сакраменту Езуса, які пакінуў сябе нам у знаку хлеба. І, заспяваўшы радаснае алелюя, пройдзем у працэсіі, абвяшчаючы і вызнаючы нашу веру ва ўваскрослага Езуса Хрыста. Няхай гэтая радасць будзе сёння павялічана. Няхай узнясецца хвалою да нябёсаў, а да нас вернецца Божым благаслаўленнем і Божай ласкай. І таму зараз заспяваем на выстаўленне Найсвяцейшага Сакрамента і не, у гэтай хвіліне ў цішыні падыдзем да алтара, да месца, якое нагадвае нам месца пахавання Езуса Хрыста. І адсюль, усклікнуўшы радаснае алелюя, пойдзем з вами у рэзурэкцыйнай працэсіі. Так як біскуп Алег цяпер анансаваў, будзе выстаўленне Найсвяцейшага Сакраменту, кароткая малітва, і пазней ад грабніцы Езуса Хрыста вырушыць працэсія за межы касцёла, каб абвясціць усяму наваколлю, усім людзям добрай волі, што Езус Хрыстус уваскрос, што Ён наш пераможца, жывы і запрашае нас да вечнага жыцця таксама. Христос уваскрос! Христос уваскрос! Христос уваскрос! Падчас пасхальнай вігіліі мы пачулі заклік. Ты узрадуйцеся ўжо, хоры анёлаў у небе. Узрадуйцеся, Божыя слугі, няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага Валадара перамога. Весяліся, зямля, апрамененая ўзнёслым бляскам, бо асвяціў цябе промень спрадвечнага Валадара. Цэлы свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, Касцёле, наша Маці, аздоблены ззяннем іскрыстага святла, і няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня. Паслухмяныя гэтаму закліку, пойдзем ва ўрачыстай працэсіі за ўваскрослым Хрыстом, каб вызнаць нашу веру ў Яго перамогу над смерцю і д'яблам. Уваскросламу Хрысту, прысутнаму сярод нас у Найсвяцейшым Сакраменце, будзем дзякаваць за тое, што Ён адкрыў нам нябеснае валадарства. Христос воскрес, Христос воскрес, Аллилуйя, Аллилуйя, нам радость принес, нам радость принес, Аллилуйя, Аллилуйя, повстал и живе, повстал и живе, Аллилуйя, Аллилуйя, життя.